калі мы гаварылі пра тое, што бацькі сустракаюць маладых перад парогам хаты хлебам з соллю і наліваюць чарку гарэлкі або медавухі, то трэба было выліць праз левае плячо это пітво, але мы ці сказалі, ці не, давайте яшчэ раз удакладнім пра тое, што чаркі трэба было пасля трэцяй чаркі выкідвалі. І па тым, што з імі адбудзецца далей, прадказвалі, чуеце, ні многа, ні мала, прадказвалі, якім будзе доўгім або не зусім доўгім сумеснае жыццё гэтай пары. Ну, напрыклад, калі абедзве чаркі разбіліся, значыць, маладыя пройдуць доўгі жыццёвы шлях. Калі абедзве чаркі кінутыя не разбіліся, гэта таксама, ну, як бы блізкасць іх долі, да? Яны таксама будуць па жыцці ісці пары. А вось калі адна чарка разбівалася, а другая чарка не, то лічылася, што тая чарка, якая не разбіта, то есть гаспадар гэтай чаркі пражыве больш кароткі век. І я на свае вочы на адным з мінскіх вяселляў бачыў наступную рэч. Калі маладыя кінулі цераз плячо свае кілішкі, і кілішак маладога не разбіўся, то той не ўцярпеў. Відаць, ведаў пра гэта прадказанне, магчыма, ад матулі, магчыма, ад бабулі, а магчыма, так сказаць, з такіх самых перадач, а можа, з кніжак, ведаў, што гэта таксама момант нейкай наканаванасці або пэўнай наканаванасці. І тады ён не ўтрываў, развярнуўся і з усёй сілы правай нагой пачаў, ну, таптаць, душыць гэты кілішак і таптаў да таго часу, пакуль ён не рассыпаўся. Я назіраў за гэтай цікавай з'явай. Мне было абсалютна ўсё зразумела, што адбываецца. Прызнаюся, што я не знайшоў на той час у сабе сілы там, каб патлумачыць гэтаму маладому чалавеку, што не трэба было рабіць такі крок па той простай прычыне, што першае праламленне, да, першае праяўленне сітуацыі, яно з'яўляецца наканаваным, прадказальным. Далей, хоць ты 1000 разоў паўтарай, так сказаць, это ўжо не мае ніякага значэння.